Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаці і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Мінімум 207 чалавек затрымалі пасля вяртання ў Беларусь. Вясна апублікавала актуальную статыстыку за 2023 год. Сярод затрыманых, акрамя беларусаў, былі грамадзяне Украіны, Літвы і Расіі. Мінімум 18 асобаў асудзілі паводле крымінальных артыкулаў. Астатнім давалі сотні і штрафы за пікетаванне нацыянальнай сімволікай, дробнае хуліганства ці рэпосты навінаў з медыяў, прызнаных рэжымам экстрэміскімі. Паводле праваабаронцаў, пытанні на мяжы могуць выклікаць нават штампы ў пашпарце аб наведванні Украіны. Таксама на допыт КДБ адпраўлялі тых, хто ўключаны ў базу сілавікоў беспарадкі. Туды ўносяць тых, хто удзельнічаў у пратэстах 2020-го. Цяпер канчаткова у Беларусі дазволілі рэкламаваць алкаголь на тэлебачанні. Раней гэта было забаронена. Згодна з папраўкамі ў законе аб рэкламе, алкаголь можна будзе рэкламаваць на тэлебачанні і радыё з 10 вечара да 7 раніцы. Яшчэ на 1 гадзіну павялічылі час рэкламы слабаалкагольных напояў і піва, а таксама гулявых установаў з 9 вечара да 7 раніцы. Акрамя таго, абноўлены дакумент забараняе рэкламу адукацыі і працаўладкавання за мяжою. Змены будуць датычыць і дзейнасці блогераў. Іх прымусіць уключацца ў рэестр распаўсюджвальнікаў рэкламы. Змены набудуць моц праз 6 месяцаў. Беларусы змогуць без візаў лятаць ва Уругвай. Аб адмене візавага рэжыму з гэтую краіну Паўднёвай Амерыкі заявілі ў Міністэрстве замежных справаў Беларусі. Адпаведнае пагадненне паводле чыноўнікаў падпішуць на бліжэйшым часам. Больш за дзесятак пацярпелых. Расія атакавала цэнтр Харкава. Удар прыйшоўся на трохпавярховы гатэль. У ім у гэты час было больш за 30 цывільных асобаў, 23 пастаяльцы і персанал. Військових найманців, військових взагалі тут не було. Ніякіх вайсковых наймітаў, ніякіх вайскоўцаў тут не было. Гэта цывільны аб'ект, цывільная інфраструктура гораду. Мы сюды заўсёды сялілі нашых сяброў, нашых гасцей, якія прыбывалі ў Харкаў. Паводле апошніх звестак, у выніку атакі пацярпелі 13 чалавек, сярод іх працаўнікі турэцкіх медыяў. У цяжкім і сярэднім стане шпіталізавалі 35-гадовага мужчыну і 71-гадовую жанчыну. Акрамя гатэлю пашкоджаныя 2 жылых дамы, аўтасалон і вытворчае прадпрыемства. Беларусы пачалі больш грошай выдаткоўваць на лекі. У параўнанні з мінулым годам медыкаменты ў сярэднім падаражэлі на 13%. Гэта кошт прэпарату для лячэння дыхальнай сістэмы за 2023 павысіўся на амаль 15%. Больш чым на 14% для стрававальнай сістэмы і лячэння крыві. На 13% падаражэлі сэрцава-судзінныя сродкі і на 12% медыкаменты для лячэння нервовай сістэмы. Пры гэтым летась чыноўнікі прынялі пастанову, якая павінна была замацаваць справядлівую цану на лекі. Тады ў пералік трапілі 37 прэпаратаў, сярод якіх аспірын, ібупрафен, немесуліт ды іншыя. У Беларусі павялічылі суму сямейнага капіталу. Цяпер пры нараджэнні 3-го дзіцяці можна атрымаць 31 480 рублёў. Агулам у Беларусі сямейны капітал атрымліваюць больш за 133 тысячы сем'яў. Пры гэтым больш за 80 тысячаў з іх скарысталіся грашыма датэрмінова, то бок да таго, як дзецям споўнілася 18 гадоў. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт адрэагаваў на пагрозу рэжыму прызнаць установу экстрэмісцкай арганізацыі. Пра гэта раней заявіў прапагандыст Ігар Тур у эфіры тэлеканалу ОНТ. Запалохванне студэнтаў, выкладчыкаў і іхных сем'яў турэмным зняволеннем толькі на той падставе, што яны вучацца або выкладаюць у пэўным універсітэце, гэта беспрэцэдэнтна і цалкам непрымальна. Такія пагрозы ніякім чынам не звязаныя з дзеяннямі ЕГУ. Нягледзячы на спробу перашкодзіць працы універсітэту, ЕГУ прымае усе даступныя захады для абароны нашых студэнтаў і працягу іхнага навучання. Прапагандысцкая стужка на другім беразе ўвайшла ў 5 найбольш папулярных сярод беларусаў фільмаў года. Пра гэта заявілі ў мінскім кінавідэапракаце. Гэтак першае месца ў рэйтынгу заняў расійскі фільм «Чебурашка», другое «Аватар. Шлях вады». Трэцюю паводле папулярнасці сталася пераможца прэстыжнай кінаprэміі «Залаты глобус» стужка «Опенгаймер». На другім беразе размясцілася ў рэйтынгу адразу пасля яе. Пры гэтым лічбы наведнікаў і сумы збораў не назвалі. Таксама ў кінавідэапракаце распавялі пра планы на 2024. Гэтак сёлета ў Мінску плануюць паказаць беларускі фільм «Казбек» пра ўдзельніка Вялікай айчыннай вайны і «Чорны замак» паводле твору Уладзіміра Караткевіча. Апроч таго, беларусу чакаюць расійскія прэм'еры, экранізацыя «Майстра і Маргарыты» ды Анігіна, а таксама замежныя стужкі, прыгоды Паддынгтона, другая частка «Дзюны» ды іншыя.
У Рагачове пачалі знікаць курыныя яйкі. Паведамленні пра гэта ў мясцовых чатах знайшло выданне «Флагшток». Гэтак пасля пакупкі людзі заўважылі, што ў латку замест 10 яек 9. Пры гэтым журналістам «Флагштоку» на птушынай фабрыцы ў Цярэшкавічах заявілі, што яйкі фасуюцца па-ранейшаму, ніякіх зменаў не было. Раней праз дэфіцыт курыных яек у Расіі Беларусь павялічыла туды экспарт прадукцыі ўдвая. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. Поўны агляд падзею дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.